Зямлі нашай, Маці Каралева, пад гук мальбы літаніі святой, глядзі ж на нас, Бялыніцкая Дзева, і благаслаўляеш край адвечны Твой. Бязвер'я ноч мінула, зноў світае, у народзе нашым блік жыцця не згас. Над Магілёўскім краем сонцам ззяе надзеі знак бялыніцкі абраз. Успомняць сцежкі пілігрымаў крокі, успыхне памяць у народзе зноў, адкажуць рэхам белыя аблокі, званам жывым бялыніцкіх муроў. Зямлі нашай, Маці Каралева, пад гук мальбы літаніі святой, зірні на нас, Бялыніцкая Дзева, і благаславі народ адданы Твой. Зірні на нас, Бялыніцкая Дзева, і благаславі народ адданы Твой. Ён узяў на сябе цярпенні нашыя і панёс нашыя хваробы. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амэн. Пан з вамі і з духам Тваім. Святая Імша, фармуляр Святой Імшы, які будзе ўжывацца сёння. Імша і малітвы ў розных патрэбах падчас, асаблівым чынам падчас пандэміі. Молімся за лекараў, якія апякуюцца хворымі людзьмі. Молімся за ўсіх тых, хто папаў пад гэтую пандэмію, хто церпіць, а таксама асаблівым чынам молімся за тых, хто загінуў у выніку гэтай хваробы. Як кожную сераду мы маем магчымасць прасіць заступніцтва Маці Божай у Бялыніцкай іконе. Хочам прасіць яе, якая была і ёсць валадаркай нашых сэрцаў, каб яна нястомна заступалася за нас, каб дапамагала крочыць за сваім Сынам. Узнясем да Пана цяпер малітву псальмамі і перапросім Яго за нашыя грахі і слабасці. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою. Узрадаваўся я, калі мне сказалі: «Пойдзем у дом Пана». Вось стаяць нашыя ногі у брамах Тваіх, Ерузалем. Ерузалем пабудаваны як горад, дзе ўсё злучана ў адно. Туды ўзыходзяць пакаленні Пана, каб паводле сведчання Ізраіля праслаўляць імя Пана. Там стаяць судовыя троны, троны дома Давіда. Прасіце спакою для Ерузалема, няхай спакой маюць тыя, хто любіць цябе. Няхай будзе спакой у мурах Тваіх, дабрабыт у палацах Тваіх, дзеля братоў маіх і бліжніх маіх. Скажу я: «Спакой табе», дзеля дома Пана Бога нашага, буду жадаць дабра табе. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, І на векі вечныя. Амэн. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою. Вось я, слуга Пана, няхай мне станецца паводле Твайго слова. Калі Пан не будуе дом, то будаўнікі працуюць дарэмна. Калі Пан не пільнуе горад, то вартаўнікі дарэмна чуваюць. Дарэмна, што вы рана ўстаеце, позна кладзецеся і хлеб ясце гаротны, бо свайму ўмілаванаму Ён дае гэта, калі той спіць. Вось нашчадкі — спадчына ад Пана, а плод улоння — ўзнагарода. Быццам стрэлы ў руцэ асілка, так сыны маладыя. Шчаслівы той чалавек, які напоўніў імі свой калчан. Ён не будзе саромецца, калі будуць яны размаўляць з ворагам у браме. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Вось я, слуга Пана, няхай мне станецца паводле Твайго слова. Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Благаслаўлёны Бог і Айцец Пана нашага Езуса Хрыста, які благаславіў нас у Хрысце усялякім духоўным благаслаўленнем на нябёсах і выбраў нас у Ім перад стварэннем свету, каб мы былі святымі і беззаганнымі перад Ім у любові. Ён прадвызначыў нас для ўсынаўлення праз Езуса Хрыста, паводле ўпадабання сваёй волі, дзеля хвалы сваёй праслаўленай ласкі, якую Ён адарыў нас ва ўмілаваным. У Ім мы маем адкупленне Ягонаю крывёю, дараванне правінаў, паводле багацця ласкі Ягонай, якую шчодра адарыў нас ва ўсялякай мудрасці і зразуменні, дазволіўшы нам пазнаць таямніцу сваёй волі, паводле свайго ўпадабання, якое раней паклаў у Ім для спаўнення паўнаты часу, каб аб'яднаць усё ў Хрысце, тое, што на нябёсах і на зямлі. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Благаслаўлёная ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Молімся. Усемагутны, вечны Божа, надзейная абарона ва ўсялякай небяспецы, Ты выслухоўваеш сваіх сыноў, якія з вераю моляцца ў нядолі. Просім Цябе, Май ласку змілавацца над намі і даць вечны спакой памерлым, суцяшэнне тым, хто плача, здароўе хворым, спакой паміраючым, моцныя сілы тым, хто працуе дзеля выздараўлення хворых, духа мудрасці ўладам, якія намі кіруюць, а таксама духа добрай волі для ўсіх, каб усе мы змаглі праслаўляць Тваё святое імя. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Выслухаем з вераю Слова Божае. Чытанне паслання святога апостала Паўла да рымлянаў. Браты, калі Бог за нас, хто супраць нас? Той, які не пашкадаваў свайго Сына, але аддаў Яго за ўсіх нас, як жа не дасць нам разам з Ім таксама ўсяго? Хто будзе абвінавачваць выбраных Богам? Ці ж Бог, які апраўдвае? Хто будзе асуджаць іх? Ці ж не Хрыстус, які памёр, а нават больш за тое, уваскрос, знаходзіцца праваруч Бога і заступаецца за нас? Хто адлучыць нас ад любові Хрыста? Няшчасце ці прыгнёт, пераслед ці голад, галеча ці небяспека ці меч? Як напісана: «За Цябе забіваюць нас увесь дзень, лічаць нас авечкамі, прызначанымі на зарэз». Але над усім гэтым мы атрымліваем поўную перамогу праз Таго, хто палюбіў нас. Бо я перакананы, што ні смерць, ні жыццё, ні анёлы, ні ўлады, ні цяперашняе, ні будучае, ні сілы, ні вышыня, ні глыбіня, ні іншае якое стварэнне не зможа адлучыць нас ад любові Божай, якая ёсць у Хрысце Езусе, Пану нашым. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Нашыя вочы звернуты да Пана, нашыя вочы звернуты да Пана. Да Цябе ўзношу свае вочы, які жывеш у нябёсах, так як вочы слугаў звернуты на рукі гаспадароў. Нашыя вочы звернуты да Пана, як вочы служанкі на рукі яе гаспадыні, так нашыя вочы да Пана, Бога нашага, пакуль Ён не змілуецца над намі. Нашыя вочы звернуты да Пана. Алілуя, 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 алілуя. Благаслаўлёны Айцец міласэрнасці і Бог усялякага суцяшэння, які суцяшае нас ва ўсякім смутку нашым. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вамі. І з духам тваім. Чытанне Святога Евангелля паводле Марка. Хвала Табе, Пане. У той дзень, калі настаў вечар, Езус сказаў сваім вучням: «Пераправімся на другі бераг». І, адпусціўшы людзей, яны забралі яго з сабою, так як быў, у човен. Таксама былі з ім іншыя чаўны. І ўзнялася вялікая бура. Хвалі так залівалі човен, што ён ужо напаўняўся вадою. А Езус спаў на карме на ўзгалоўі. Пабудзілі яго і сказалі яму: «Настаўнік, не хвалюе цябе, што мы гінем?» Устаўшы, ён загадаў ветру і сказаў мору: «Змоўкні, супакойся». Тады вецер сціх, і настала вялікая ціша. А ім сказаў: «Чаго вы такія баязлівыя? Яшчэ не маеце веры?» Яны напоўніліся вялікім страхам і гаварылі паміж сабою: «Хто ж ён такі, што і вецер, і мора слухаюцца яго?» Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Няхай словы Святога Евангелля знімуць грахі нашы. Перажываем час такой няпэўнасці, хвалявання. Я думаю, што кожны з нас, можна сказаць, нагадвае гэтых вучняў, якія звяртаюцца да Бога з такой прэтэнзіяй: «Настаўнік, не хвалюе цябе, што мы гінем?» Бо часта можам пачуць, менавіта ў гэты час мы чуем, чаму Бог гэта дапускае. Гэтыя пандэміі, хваробы, ці не лепей было б, каб мы менавіта былі усе здаровыя, каб мы не хварэлі і гэтак далей, то есть, чаму гэта ёсць гэтае цярпенне і чаму сапраўды Господь не можа вось так раз узяць, адным такім шчаўчком вызваліць усіх ад гэтых эпідэмій розных, каб сапраўды нам было ўсё добра? Гэта не Бог стварыў гэтыя хваробы. На жаль, сапсаваная чалавечая натура. Гэтая наша схільнасць да зла — гэта прычына ўсяго, усіх тых хваробаў. Конечно, Господь мог, можа вельмі катэгарычна паступіць: «Змоўкні, супакойся», сказаць усяму тому, што ў нашым жыцці адбываецца кепска. Але вельмі важна, каб мы таксама гэтага хацелі. Як жа важна, каб мы менавіта звярталіся да Яго, прасілі Яго аб гэтым, прасілі, каб Ён нам дапамог. А больш таго, трэба памятаць таксама, што Ён, Господь, дзейнічае. Дзейнічае таксама праз другога чалавека, таго, які ёсць побач з сабою. І як жа важнымі менавіта ў гэты час з'яўляюцца тыя словы, якія гаворыць нам сёння апостол Павел у пасланні да рымлянаў: «Хто адлучыць нас ад любові Хрыста?» Паспрабуем сёння даць на гэты адказ. Хто мяне адлучае ад любові Хрыстовай, ад Бога? Можа, нашыя родныя, блізкія, знаёмыя, можа, наша грамадства, а можа, на жаль, у большасці выпадкаў гэта я сам, які духоўныя справы адкідваю дзесьці там у духоўную скрыню, у добрую скрыню, далёкую скрыню. Гэта я сам, які вельмі часта таксама лянуся і апраўдваю сябе у тым ці іншым, кажучы вельмі часта проста: «Не атрымліваецца. Ну і што зробіш?» Узвялічым усемагутнага Бога Айца, які пажадаў, каб Марыю, маці ягонага Сына, праслаўлялі ўсе пакаленні. Пакорна просім Яго, няхай поўная ласкі заступаецца за нас. Няхай поўная ласкі заступаецца за нас. Ты ўчыніў Марыю маці міласэрнасці. Дай зведаць яе мацярынскую любоў тым, хто ў небяспецы. Няхай поўная ласкі заступаецца за нас. Ты пажадаў, Каб у доме Езуса Юзафа Марыя стала маці сям'і. Няхай праз яе заступніцтва ўсе маці ў сем'ях падтрымліваюць любоў і святасць. Няхай поўнай ласкі заступаецца за нас. Ты ўмацаваў Марыю, калі яна стаяла каля крыжа, і ў час уваскрасення Сына напоўніў яе радасцю. Дапамагай прыгнечаным і ўмацоўвай іхнюю надзею. Няхай поўнай ласкі заступаецца за нас. Ты ўчыніў Марыю паслухмянай Твайму слову і сваёю вернаю слугою. Праз яе заступніцтва учыні нас слугамі і вучнямі Твайго Сына. Няхай поўнай ласкі заступаецца за нас. Ты ўкаранаваў Марыю як валадарку нябёсаў. Учыні, каб памерлыя вечна цешыліся ў Тваім валадарстве разам са святымі. Няхай поўнай ласкі заступаецца за нас. Божа, аб усім гэтым просім праз Хрыста, Пана нашага. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі хлеб, плод зямлі і працы рук людскіх, ахвяруем яго Табе, каб ён стаў для нас хлебам жыцця. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Благаслаўлёны Ты, Пане Божа сусвету, бо дзякуючы Тваёй шчодрасці мы атрымалі віно, плод вінаграднай лазы і працы рук людскіх, ахвяруем яго Табе, каб яно сталася для нас напоем духоўным. Благаслаўлёны Ты, Божа, навекі. Прымі, Пане Божа, нас, якія стаім перад Табою, у духу пакоры і святых духу сэрца нашай ахвяры, просім Цябе, складаем, няхай будзе Табе даспадобна. Маліцеся, браты і сёстры, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук тваіх на праслаўленне і хвалу ў імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу святому. Пане, прымі дары, якія мы прыносім Табе у сённяшняй небяспецы, і ўчыні, просім, каб праз Тваю ўсемагутную моц яны сталі крыніцай здароўя і спакою. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі і з духам тваім. Угору сэрцы, узносім іх да Пана. Падзякуем. паслушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды падзяку Табе складалі, Пане святы Ойча, міласэрны і верны Божа. Ты даў нам Твайго Сына, Езуса Хрыста, як Пана і Адкупіцеля, і Ён заўсёды атуляе сваёй міласэрнасцю малых і ўбогіх, хворых і грэшнікаў, і набліжае да сябе прыгнечаных і гаротных. Ён сваім вучэннем і крыжоваю смерцю абвясціў свету, што Ты Айцец наш і клапоцішся пра ўсіх дзяцей Тваіх. Таму і мы з усімі анёламі і святымі хвалім і благаслаўляем Цябе і ўзносім Табе гімн праслаўлення, няспынна усклікаючы: Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Гасанна на вышынях. Сапраўды святы і праслаўлены Ты, Божа, любіш людзей і заўсёды ім дапамагаеш на жыццёвым шляху. Сапраўды, благаслаўлёны Сын Твой, заўсёды прысутны сярод нас, калі з любові да Яго мы збіраемся разам, і, як некалі вучням, Ён адкрывае нам Слова Божае і ламае для нас хлеб эўхарыстычны. Просім Цябе, найласкавейшы Ойча, спашлі Святога Духа Твайго, каб Ён асвяціў гэтыя ахвярныя дары хлеба і віна, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. У ноч апошняй вячэры, напярэдадні сваёй мукі, Ён узяў хлеб, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць Цела Маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, падзяку Табе складаў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх Крыві Маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на Маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу. Вызнаём Тваё ўваскрасенне і чакаем Твайго прыйсця ў хвале. Святы Ойча, Успамінаючы Хрыста, Твайго Сына і нашага Збаўцу, які праз муку і смерць на крыжы Ты прывёў, якога праз муку і смерць на крыжы Ты прывёў да свайго ўваскрасення і даў яму пасад па Тваёй правіцы, мы абвяшчаем цудоўныя справы Тваёй любові, чакаючы Яго прыйсця. І ахвяруем Табе хлеб жыцця і келіх благаслаўлення. Узглянь ласкава на ахвяру Твайго Касцёла, у якой мы здзяйсняем пасхальную ахвяру Хрыста, якую Ён нам пакінуў, і дай, каб моцаю Духа Тваёй любові мы цяпер і ў вечнасці прабывалі ў Тваім Сыне, Цела і Кроў якога прымаем. Удасканаль, Пане, Касцёл Твой у веры і любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Тадэвушам, з усімі біскупамі, святарамі, дыяканамі і ўсім адкупленым Табою народам. Адкрый нашы вочы, каб мы бачылі патрэбы братоў нашых, натхні нас, каб мы словам і справаю суцяшалі пакутуючых і абцяжаных. Дай, каб мы шчыра ім служылі па прыкладзе Хрыста, які наказаў нам любіць бліжніх. Няхай Касцёл Твой будзе жывым сведчаннем праўды і свабоды, спакою і справядлівасці, каб у ім усе людзі былі адроджаныя да новай надзеі на вечнае збаўленне. Памятай пра братоў і сясцёр нашых, якія заснулі ў спакоі Хрыста, і пра ўсіх памерлых, веру якіх адзін Ты ведам. Дапусці іх да вечнай радасці ў святле аблічча Твайго, і ў паўстанні з мёртвых дай ім паўнату жыцця. Дазволь таксама і нам, пасля завяршэння гэтай зямной вандроўкі, прыйсці ў вечную сялібу, каб заўсёды жыць разам з Табою, з Найсвяцейшай Паннай, Багародзіцай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і мучанікамі, там, у еднасці з усімі святымі, мы будзем праслаўляць і ўзвялічваць Цябе праз Езуса Хрыста, Твайго Сына. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе вякі вечныя. Амэн. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся. Таму асмельваемся казаць: Ойча наш, каторы ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава спакой у дні нашы, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрысце, Ты сказаў апосталам Тваім: «Спакой пакідаю вам, спакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго, і будзь ласкавы, згодна з Тваёй воляй, адарыць яго спакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на вякі вечныя. Супакой Пана. Няхай заўсёды будзе з вамі і з духам тваім. Перадайце бліжняму знак спакою. Спокой вам усім. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранок Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. Благаслаўлёная ты, Марыя, бо паверыла, няхай здзейсніцца сказанае табе Панам. Велічае душа мая Пана, і ўзрадаваўся дух мой Богу маім Збаўцу. Паглянуў Бог на пакору сваёй слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні, бо вялікае ўчыніў мне Усемагутны, а імя Яго святое, і міласэрны. Паказаў моц сваёй правіцы, рассеяў тых, хто пыхлівы сэрцам, скінуў магутных з трона і ўзвысіў пакорных, дабром галодных насыціў, а багатых з нічым пакінуў. Прыняў свайго слугу Ізраіля, памятаючы пра сваю міласэрнасць, як абяцаў бацькам нашым, Абрахаму і яго патомству навекі. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амэн. Благаслаўлёная ты, Марыя, бо паверыла, няхай здзейсніцца сказанае табе Панам. Молімся. Божа, мы атрымалі ад Цябе лекі вечнага жыцця. Просім Цябе, учыні, каб праз гэты сакрамант мы цешыліся паўнатою нябеснай дапамогі. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Прымем з верай Божае благаслаўленне. Пан з вамі і з духам тваім. Няхай вас благаславіць Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. О Марыя, Каралева Бялыніцкая, якая так ласкава спаглядаеш на нас, з дзіцячым даверам спяшаемся да Цябе з нашымі просьбамі і патрэбамі. Узглянь на нас ласкава і выслухай нашыя просьбы. Прыйдзі да нас з дапамогай у шматлікіх нашых патрэбах. Найсвяцейшая Багародзіца, выпрасі нам у свайго Сына тую ласку, якую вельмі жадаем і якая нам так патрэбная. Будзем усклікаць: просім Цябе, Маці Божая, просім Цябе, Маці Божая, за засмучаных, каб іх суцешыла. Просім Цябе, Маці Божая, за хворых, каб выпрасіла для іх здароўе. Просім Цябе, Маці Божая, за тых, хто плача, каб ім выцерла іх слёзы. Просім Цябе, Маці Божая, за ўсіх ахвярадаўцаў нашай парафіі. Просім Цябе, Маці Божая, за бедных і патрабуючых, каб ім дапамагала. Просім Цябе, Маці Божая, за тых, хто хістаецца, каб іх падтрымала ў добрым. Просім Цябе, Маці Божая, аб развіцці сапраўднай любові ў нашых сэрцах да Цябе і Твайго Сына, Езуса Хрыста. Просім Цябе, Маці Божая, аб адраджэнні веры на Магілёўскай зямлі і вернасці Евангеллю Хрыстоваму. Просім Цябе, Маці Божая, аб сапраўднай свабодзе для людскіх сэрцаў, розума і айчыны. Просім Цябе, Маці Божая. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з Табою, благаслаўлёная Ты між жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Цяпер будзем усклікаць: дапамагай нам заўсёды. Маці Божая, дапамагай нам заўсёды. Маці нашая найлепшая, дапамагай нам заўсёды. Заступніца наша, дапамагай нам заўсёды. Скарбніца ўсялякіх ласкаў, дапамагай нам заўсёды. Трон міласэрнасці Божай, дапамагай нам заўсёды. Маці святой вытрымкі, дапамагай нам заўсёды. Умацаванне слабых, дапамагай нам заўсёды. Прытулак пакрыўджаных, дапамагай нам заўсёды. Надзея нашага збаўлення, Дапамагай нам заўсёды. Цудоўная лекарка ў хваробах, дапамагай нам заўсёды. Ратунак грэшнікаў, дапамагай нам заўсёды. Надзея тых, хто ў роспачы, дапамагай нам заўсёды. Выхавацельніца пакліканняў, дапамагай нам заўсёды. Настаўніца духоўнага жыцця, дапамагай нам заўсёды. Чулая апякунка сем'яў, дапамагай нам заўсёды. Чулая маці сіротаў, дапамагай нам заўсёды. Сапраўдная дарога да неба, дапамагай нам заўсёды. Тваёй абароне аддаёмся, Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Каралева Панна, просім, паспрыяй нам на любой дарозе, у бядзе, трывозе. Светлая, святая, прыгажосцю ззяе, так анёл нябесны вобраз твой данёс нам, што ў нябесным ззянні ўсе мы бачым Панну на іконе гэтай, Каралева свету, чыстую, святую, люд цябе шануе. Miserere nobis. Cor Jezusa.